ва ўсёй акрузе. Так, я самы магутны! Гэта быў час, калі людзі ведалі, дзе знаходзіцца брама неба. Аднак брама гэта была замкнута на 3 велізарных замкі і сцераглі яе цэлае нябеснае войска. Кароль быў вельмі багаты. І ўжо меў усё, што можна было мець. Аднак і гэтага яму было мала. Жадаў ён здабыць яшчэ адну найважнейшую рэч – ключы ад брамы неба. Аднак ніхто не мог дапамагчы яму. Хто ж дапаможа мне адшукаць гэтыя ключы? Ведаю! Мае дарацы абвесціць па ўсім свеце, што я патрабую мужных і адважных рыцараў, якія пашлі нават у самыя недаступныя мясціны, каб знайсці ключы. Слухай! Слухаю, ваша великость! Поклич моего дорадчика! Уже бегу мою король! Ваша великость! Прибыл ваш дорадчик! Обвести по всем моим володарстве, что я шукаю ключи от брамы неба. А той, хто їх знайде, отрымает як узнагароду полову моего царства. Наш король шукає отважних рицарів, які вирушили на пошуки ключів від брами неба. А хто знайде ці ключі, отримає полову царства. Ваша великость, прибыл отважный рыцарь, как исполнить вашу мару. Поклич! Ваша великость, я прибыл назад из ваших даров и хочу вырушить.
адважыліся мне дапамагчы. Але калі ж нам не атрымаецца іх знайсці, то прыляціць сокал, каб абвясціць злую навіну. Роспачы. Прыходзілі адны, другія. Ён не шкадаваў грошай, але ўсё гэта было дарэмна. Ён выслаў найбольш адважных, мудрых, але так ніхто і не знайшоў гэтых таямнічых ключоў. Я не супакоюся, пакуль не атрымаю гэтыя ключы. Анёлы з усмешкай паглядзелі на яго, бо зямны валадар зусім не страшны для нябесных жыхароў. Але праз хвіліну іх твары пасур'ёзнелі, і яны адказалі каралю. На зямлі лишь тысячи ключоў, якімі можна было адчыніць гэту браму. Яны расквітаюць проста пад тваімі нагамі, але людзі заўсёды затоптваюць. Ты таксама зможаш іх знайсці, толькі трэба добра пашукаць. Дрыз іх прызначаны толькі для цябе. Здолееш іх знайсці, адчыніш браму неба. Кароль адразу пачаў шукаць, але шмат гадоў ён вандраваў па свеце, узіраючыся сабе пад ногі, але ніводзін ключ не расцвітаў. Аднаго разу, калі ён вельмі смутны ішоў па пустыні, то ледзьве не растаптаў маленькае, амаль высохлае дрэўца. За гады, праведзеныя ў пошуках ключоў, кароль стаў менш ганарыстым. Цяпер ён шмат увагі звяртаў на тое, што было слабым і кволым. Прабач, я не хацеў стаптаць цябе. Што ж, калі так выйшла, я збяру цябе ў свой сад. Кароль выкапаў дрэўца і занёс яго да хаты. Ён сам падрыхтаваў у садзе зямлю, пасадзіў яе дрэўца, паліў яго, а потым падпёр калкамі танюсенькія галінкі. Выпадковая прахожая падзівілася і заўважыла. Навошта табе гэтае страшнае дрэва у тваім раскошным садзе? Нават калі ты яго ратуеш, усё роўна не зможаш нацешыцца ягоным плодам і ценем. Няпраўда, калі-небудзь тут хтосьці прысядзе адпачыць, а цень гэтага дрэва прынясе яму палёву. Можа, тады чалавек і мяне ўзгадае, мяне. Таму я ўжо магу быць шчаслівы з гэтай прычыны. І ў гэтую хвіліну кароль убачыў
перед сабой першы ключ. Ён вырас раптоўна з-пад яго правай нагі. Той ключ быў выкуты з дзівоснага металу, зялёнага, як смарагд. Мінула яшчэ трохі часу. Кароль працягваў пошукі ключоў. Слуга! Аднойчы, зімовым вечарам, калі на двары гуляла завіруха, ён убачыў бедную дзяўчынку у парваным адзенні. Яна дрыжала ад холаду. Бедный, ты зусім замерз. Сегодня такая завируха, что я не чувствую ног и рук от холода. Кароль зняў свой плашч і ахінуў ім дзяўчынку. Ваша великость. Частуйся. Дякую. Як толькі ён зрабіў гэта, адразу пад яго нагамі зазяў другі ключ. Ён быў выкуты з дарагога металу рубіна. Ляцеў час. Кароль выглядаў як змучаны пілігрым. Ён уже з цяжкасцю вандраваў па зямлі, але не адступаўся ад свайго намеру і працягваў пошук трэцяга ключа. Аднойчы кароль прыкмеціў нейкі асаблівы рух. Дзясяткі людзей выходзілі са сваіх дамоў і накіроўваліся ў адным кірунку. Кароль глядзеў на ўсё гэта і дзівіўся. Заўважыўшы пастухоў, запытаўся ў іх. Куды вы спяшаеце? Да збаўцы. Да збаўцы? Было ўжо пасля поўначы. Поўначы гасла. Мы пачалі драпаць. Тады усё пачало зігацець незвычайным святлом. Мы пачулі мілагучныя спевы і ўбачылі анёлаў. Што гэта значыць? Што ім ад нас патрэбна? Запыталіся мы. Вельмі напружаныя. Анёл адказаў нам: не бойцеся, вось запяша вам вялікую радасць. Сёння ў горадзе Давіда нарадзіўся збаўца і месія. Гэта будзе знак для вас. Знойдзеце, моя ахілка калюшкі, пакладзеныя ў яс. Позаганьте анёлы, мы спяшаемся ў Вифлеем. Ідём разам. Кароль таксама быў здзіўлены, але пайшоў за імі. Пришли до старой стайни. Слабое святло ледзьве асвятляла убогае памяшканне. Кароль убачыў маладую, прыгожую жанчыну, якая калыхала сваё маленькае дзіця. Кароль упершыню убачыў такія ясныя вочы, чый позір прынёс змучанаму падарожніку шмат радасці. Кароль неспадзявана для самога сябе стаў на калені.
Упершыню ў сваім жыцці кароль стаяў перад кімсьці на каленях, і вялікая радасць перапаўняла яго сэрца. І ў гэтую хвіліну кароль убачыў перад сабой трэці ключ. Ён быў з чыстага золата. Цяпер ужо каралю нічога не перашкаджала адчыніць браму неба, бо ён знайшоў самы ценны скарб Езуса Хрыста, які столькі гадоў чакаў на вяртанне караля, каб непрыкметна і ціха нарадзіцца ў яго сэрцы.